Валерий Владимирович Губаренко прайшоў шлях ад камандзіра ўзвода да генерал-майора. Камандаваў 2 дывізіямі, у тым ліку ў 90-х годах 50-й гвардейскай, якая дыслацыравалася ў Брэсце. Сапраўднай справай яго жыцця стала і служэнне Брэсцкай крэпасці. Мемарыяльным комплексам кіраваў 16 гадоў. Человек – эпоха, которого все помнят, любят и чтут. И поэтому, наверное, такие люди, как он, остаются всегда в нашей памяти. И мы сегодня, вручая его награду, наверное, и ему в том числе, и Валентина Васильевна Амал, как человеку боевой подруги, которая рядом с ним была всегда, мы будем говорить о нем, наверное, прежде всего о том, что он есть, и мы его будем помнить. 2 дзяржаўныя ордэны, 17 медалёў, у тым ліку за баявыя заслугі Валерий Губаренко атрымаў пры жыцці. Ордэн пашаны ўжо пасмяротна. Падчас уручэння яго перадалі ўдаве Інне Васильевне. Он этого заслужил. Он столько отдал этой крепости, вам не передать. Он столько занимался этой крепостью, что я думала, что он не выдержит, что это будет так трудно, что вот, вы понимаете, вы знаете, он столько сделал, и он был так счастлив, что он осуществил то, что хотел. Будучи кіраўніком мемарыяльнага комплексу, Валерий Владимирович унёс вялікі ўклад у яго развіццё. Падчас здымак фільма «Брэсцкая крэпасць» выступіў у ролі галоўнага кансультанта. Незадоўга да смерці ўдзельнічаў у адкрыцці ўсходняга форта пасля рэканструкцыі. Пра сучасную крэпасць гаварыў так: справа працягваецца, і памяць аб тых страшных падзеях вайны ніколі не будзе страчана. Нашему мемориальному комплексу Валерий Владимирович отдал 16 лет своей жизни, своего труда, своей заботы о музее обороны, о мемориальном комплексе. Наш коллектив всегда очень хорошо к нему относился и будет относиться и помнить всегда. Брэсцкая крэпасць у жыцці Валерия Губаренко была самым значным месцам, верным ёй і сваім перакананням. Ён заставаўся да апошняга. Константин Сведунович, Людмила Салзан, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».